Усім салют! Кася, что у тебя за магазин? Давай отгадаю назву. Шаровный помпон, кольоровая снежинка. Не перешкоджай, Лесик! Иди куда шел. Я пришел повитаться с глядачами программы. А вот чему ты тут такую гору шапок шаликов навалила, я не ведаю. Коли хочешь допомогчи, допомагай. Тебе? Давай. А что робить треба? Допомогчи выбрать, какая шапочка мне больше подойдет. Да бери усе. Ты выбери на сегодня одну шапочку, на завтра другую. Мяняй шалики и будешь заўсёды самой модной девчонкой. Мне так не подойдет. Мне потребно выбрать такую шапочку, каб яна допомогла усе чемпионаты выиграть. Чемпионаты? Спортивные? А якія яшчэ? Ты у якім спорте чемпионкой вырашила стать? У якім? Ну, я пакуль не вырашила, у якім. Усім салют. Ой, Ванечка, допоможи. А што здарылася? Мне трэба як мага хутчэй выбраць шапачку. Одну? З усёй гэтай калекцыі? Одну, але самую лепшую. Ваня, ты нават не бярыся ёй дапамагаць. Чаму? Потому что не тую выберешь, будешь виноватым. Ванечка справится с задачей, правда? Касе трэба такая шапочка, каб дапамагла ёй самой лепшай чемпионкой стать. Шапачка? Чэмпіёнкай? Усё так и есть, Ванечка. Допомагай, а? Прапаную дзяўчынкам і хлопчыкам мультфільм зараз паглядзець, а мы пакуль разбярэмся з Касей чэмпіёнкай. Атрымаецца у мяне чэмпіёнкай стаць. Лепш у показах мод удзельнічай. Гэта у тебе дакладна атрымліваецца. Лесік, няхай Кася сама вырашае, у якім спорце яна будзе чэмпіёнкай станавіцца. У зімовым гэта дакладна. А вось у якім я яшчэ не вырашыла. Лесік, давай пакажам, які від спорту Касі падыйдзе. Давай. Глядзі, у лыжных гонках табе роўных не будзе. Кася у своей прыгожай шапочцы будзе ляцець і распіхваць усіх супернікаў лыжамі. Чаму гэта вы вырашылі? Потому что ты по-іншаму не умеешь. Правильно я говорю, Ванечка? А ў мяне іншы варыянт. Кася зачэпіцца лыжнай палкай за якога-небудзь лыжніка і будзе ехаць як на цягнічку. Так, хлопчыкі, калі жадаеце, самі катаецеся на лыжах, а мне іншы від спорту падкажыце. Толькі памятайце, што ён павінен да маёй прыгожай шапачкі падыходзіць. Кася, а хіба спачатку шапачку выбіраюць, а пасля від спорту? А ці можа быць інакш? Я лічу, што галоўная спартыўная падрыхтоўка, а пасля ўжо можна думаць пра шапачкі і шалікі. Пра ўсё трэба думаць адначасова. А я ведаю чаму. Падзяліся сваім меркаваннем. Вось, напрыклад, Кася выбірае вельмі хуткі від спорту – горныя лыжы. Кася спускаецца з гары, аб'язджае вароты, паварот і бац! Кася улятае ў снежную гурбу. Усе кідаюцца ёй дапамагаць. І пытаюцца, ці не пабілася наша спартсменка. Па-першае, я не збіраюся падаць. А па-другое, мне такі спорт не падыдзе. Чаму? Таму, што тут усе спартсмены ў шлемах. І так адразу не разгледзіш, дзе хто. А табе трэба шапачку прадэманстраваць. Ну, ці шалік. Лесік, горныя лыжы Касі не падыходзяць. Прапануем ёй што-небудзь іншае. Давайте, толькі такі від спорту знайдзіце, каб я захацела ва ўсёй прыгажосці. Быццам ёлка. Менавіта так. Кася, а мне здаецца, што я цябе сёння бачыў на лыжах. Кася, ты ўжо паспела пакатацца, а нас не паклікала? Сёння? Ну, толькі калі ў сне. Лесік, табе Кася прыснілася? Правда? Дакладна, што не. Але я тебе, Кася, толькі што бачыў. О, успомніў. На малюнку. У лісце юных гледачоў? Менавіта там. Ты бачыў мяне і мне не расказаў? Часу не было. Ой. Давайте разам паглядзім на маляваную Касю спартсменку. Ну.
прыгожие девчонки катаются на лыжах. І ў іх вельмі прыгожыя шапачкі. Імя мастака Даша Сяглюк. Ёй 6 гадоў, і жыве яна ў вёсцы Ляжневічы Іўеўскага раёна. Дякую, Дашечка, табе за малюнок и за тое, что любишь глядеть нашу программу. І мы разумеем, што ты вельмі спартыўная дзяўчынка. О, Даша, а может ты мне подкажешь, яким мне видом спорта заняться? А пакуль маленькая Даша будзе думаць, мы паглядзім мультфільм. Маленькая Даша прапанавала заняться мне вельми прыгожим видом спорта. Гавары хутчэй, якім? А вы поспробуйте отгадать. Падкажы, на якую літару? А, хитренькие якие. Отгадывайте, отгадывайте. Дай подсказку. На чым ты будешь ехать? Коли скажу, вы одразу здагадаетесь. Не хоккей дакладна. Это правильно. Але ты будешь выступать на катку. Близко. Хочу почуть отказ. Не фігурне катанне незнарок. Правильно. И у меня будет самый прыгожий костюм. Увесь у блескучках. Гледачам прыйдзецца сонечныя акуляры носить. Менавіта так. Гэты від спорту якраз для мяне. Я буду танцевать на катку под прыгожую музыку, а все будут мне аплодировать. Касечка, ты ж раўнавагу на подлозе не вельмі трымаеш. А тут слизкий каток. Ай, правда. Але я буду вучиться. Тады трэніруйся, а мы пакуль мультфільм паглядзім. Хлопчики, я зараз заплющу вочки, а вы мяне раскрутите вельми моцно. А потым што? А потым я пачну хутка-хутка раскручвацца і вучыцца раўнавагу трымаць. Ну, Кася, трымайся. Я падрыхтавалася. 3, 4. Вы не казачыце мяне. Кася, раскручивать тебе ці не? Ну, раскручваць. 3, 4. Ой, пачакайце. Я сама. Ой. Гэта не фігурыстка, а нейкі мядзведзік. Всё, так тренироваться я не могу. Вы мне перашкаджаете чемпионкой становиться. А ў мяне іншая прапанова. Зараз мы адправімся на заняткі, а пасля усе пойдзем трэніравацца. Только я на каток, а вы на лыжню. І мы таксама на каток адправімся. Вось яшчэ. А чаму не? Каток вялікі, усім павінна месца хапіць. Я пагляджу, як вы на коньках катаецеся. Нагадаю, што разам і трэніравацца весялей, і вучыцца ўсяму. Ой, ну, лічыце, што угаварылі. Сябры, а пойдзем на каток разам. А зараз давайте дамовімся пра наступную сустрэчу ў эфіры. Яна адбудзецца заўтра зранку. У нашым добраранку! До сустрэчы! Калі ласка, а яшчэ раскажам. Сны чароўныя згатуем І ад суму уратуем. Вельмі вас чакаем. Кожны вечар сустракаем.